Комплекс з харэаграфічнымі заламі і музычным класам адкрыўся ў Ветцы паўгода таму. Прыбудову басейна рэканструявалі і пераўтварылі ў сапраўдны творчы хаб для гімназістаў. Сёння ўрокі музыкі ўзняліся на абсалютна новы ўзровень, але аддача павінна быць куды большай, упэўнены памочнік прэзідэнта. Кіраўніцтва гімназіі ставіць мэту выйсці на галоўную сцэну славянскага базара, а таксама павялічыць наведвальнасць залаў. Сейчас действует порядка 10 групп дополнительного образования. Это кружковая группа, объединение по интересам, хореографического профиля и музыкального профиля. Это порядка 150 человек. Прорабатываем вопрос о том, чтобы данные помещения были задействованы и другими руководителями танцевальных каких-то новых коллективов, либо руководителей музыкальных коллективов. То есть прорабатываем вопрос о том, что данные помещения можно было бы сдавать в аренду. Ад выхавання будучых зорак да будучыні ўсёй Веткаўшчыны дыялог з моладдзю раёна выйшаў далёка за межы сухіх лічбаў. Развіццё раёна ў комплексны працэс, які патрабуе збалансаванага падыходу ў ліку інтарэсаў усіх жыхароў і нястомнага пошуку новых крэатыўных рашэнняў. І на моладзі тут асаблівая адказнасць. Безусловно, район, конечно, пострадавший, и очень важно, мы сегодня это обсуждали с молодежью, закрепить ту память, которая сегодня есть у более взрослого поколения. К сожалению, не молодеют. Ликвидаторам, участников всех процессов, связанных с трагедией, уже 60 и более лет. Поэтому на молодежи лежит дополнительная ответственность по сохранению этой памяти. Она трагична, но она очень поучительна, и этот багаж должен остаться с нами. Таксама моладзь змагла задаць памочніку прэзідэнта хвалюючыя пытанні. У настаўніцы Тацяны Брэль ёсць хатні гадаванец. Дзяўчына кажа, сэрца разрываецца, калі на прасторах сацыяльных сетак яна бачыць зверствы ў адносінах да жывёл. Яна пацікавілася меркаваннем Руслана Пархамовича наконт узмацнення адказнасці за такія ўчынкі. Мы с моими детьми неоднократно занимаемся благотворительной деятельностью. Каждую весну мы стараемся проводить благотворительные акции. И чаще всего они связаны с проблемой бездомных животных. Я считаю, что приоритет в воспитании детей должен как раз-таки их отношение к людям гуманное и, конечно же, к животным. Не засталася па-за увагай тэма 40-й гадавіны аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Руслан Пархамович заклікаў моладзь не пакідаць без увагі людзей, якія працавалі над ліквідацыяй яе наступстваў і стваралі для іх магчымасці сёння жыць у бяспецы і камфорце народнай зямлі. Тацяна Піменёнкова, Владислав Козлов, тэлерадыёкампанія «Гомель».